Вітанне. Сёння я паспрабую размаўляць па-беларуску з вамі. Я пачаў вывучаць гэтую прыгожую мову толькі 4 або 5 дзён таму. Таму я яшчэ раблю памылкі. Напрыклад, памылкі ў націску. Я спадзяюся, што гэтыя памылкі не з'яўляюцца грубымі. Мене кличуть Сергей, мне 19 годов, я народился 23 вересня об 11 године ранницы. Теперь я студент в университете. Моя семья невеликая. Я живу з мамой у великой кватэре. Наша кватэра має 3 пакоі. Мою маму клічуть Елена. Яна беларуска, але, на жаль, не ведае сваёй роднай мовы. Яна размаўляе толькі па-руску. Я таксама маю бабулю, але яна з намі не жыве. Яна жыве пры сваім другім сыну. Пры маім дядьку. Дядьку кличуть Александр. Йому 39 годов. У його уже є своя сім'я. Його сім'я велика. Він має жінку, сина і дочку. Його син ще малий. Йому тільки 3 роки. Дочці 9 років. Вона вже ходить у школу. Тепер я буду вам розповідати про замежныя мовы, якія я вывучаў або вывучаю цяпер. Маёй першай замежнай мовай, вядома, з'яўляецца англійская мова. Калі мне было толькі 4 гады, мой бацька пачаў спрабаваць размаўляць са мной па-англійску. Выбачайце. Таму, калі я пачаў вывучаць англійскую мову ў школе, я ўжо быў ведаў трохі англійскіх словаў. Напрыклад, я мог сказаць, мяне клічуць Сергей, і мог спытаць, як вас клічуць. Апрача англійскай мовы, вучні у нашай школе таксама вывучаюць французскую мову. Я таксама гэтую мову вывучаў амаль 5 гадоў. Але, на жаль, нашыя настаўніцы былі вельмі дрэннымі. Таму гэтая мова мне не падабалася. Але цяпер я вывучаю гэтую мову самастойна. Маёй другой замежнай мовай стала украінская.
Я почав вивчати українську кастричнику 3 роки тому. Чому я вивчаю українську мову? Тому що, наприклад, діти моего дядьки, маминого брата, який, на жаль, помер, живуть на Україні, їх родная мова українська. Я хотів би говорити з ними їх родной мовой. До побачення.